У 60-х практычна адначасова выходзяць дзве кінастужкі, якія пісалі перыяд сярэднявечных ліхалеццяў, пераход ад паганства да хрысціянства, ад смуты міжусобных сутычак да цэнтралізацыі ўлады. Першы фільм вы мне з лёгкасцю назавіце самі, і гэта савецкі Андрэй Рублёў. А вось другі чэхаславацкая кінастужка Маркета Лазарава. Яны, як брат і сястра, ідуць поруч у гісторыі кінематографа. Але калі Таркоўскі ў сваім фільме чаргуе змрочныя эпізоды з поўнымі святла і надзеі, то тут проста пагружэнне ў суцэльнае пекла. Жудасны малюнак Чэхіі 13 стагоддзя, сярэднявечча, як яно ёсць, без высакародных рыцараў, прыгожых дам, выдатных паядынкаў, змрочнае і шэрае. Рэалістычнае адлюстраванне бруду крыві іх смерці. Гэты наватарскі для таго часу падыход вызначыў накірунак гістарычнага кінематографа на дзесяцігоддзі. Зняў гэты фільм рэжысёр Францішак Вачал па аднайменнаму раману чэшскага пісьменніка Уладзіслава Ванчуры. Раман выйшаў у 1931 і перамог у галасаванні на самую лепшую кнігу таго ж года. Але гэты твор з'яўляецца хутчэй такой народнай баладай ці прытчай, чым гістарычным раманам. Падчас другой сусветнай Уладзіслав Ванчура удзельнічаў у руху супраціву і пасля няўдалага замаху на кіраўніка нацысцкай адміністрацыі Гейдрыха быў схоплены і забіты. Жанр свайго фільма Францішак Вачал вызначыў як рапсодыя. Рапсодыя ў першую чаргу музычны жанр. Усе мы ведаем, я спадзяюся, венгерскія рапсодыі Ферэнца Ліста, румынскія рапсодыі Джорджа Энеску, асноўныя рысы рапсодыі. Эпічны наратыў, вольная форма, якая складаецца з рознахарактарных эпізодаў, а ў аснове народныя тэмы, народныя мелодыі. Упершыню бачу, каб жанр фільма вызначалі як рапсодыя. Напэўна, Францішак Вачал даваў гледачам падказку, як зроблены гэты фільм, каб нам было прасцей яго глядзець, але, шчыра кажучы, прасцей ад гэтага не становіцца. Калейдаскоп флэшбэкаў, сноў, паэтычны і асацыятыўны монтаж, усё гэта драбіць апавяданне, пакідаючы адчуванне распадаючагася на часткі сусвету. Асабліва хочацца адзначыць неверагодную працу аператара Бёрджыха бацькі. Доўгі фокус і шырокі кут, усё жыве і дыхае. Забаўна, што выканаўца галоўнай ролі Магда Вашырёва ў 99 годзе балатавалася на пост прэзідэнта Славакіі. Прыемнага прагляду.